1922 года Аскар Петрович цалкам прысвяціў сябе працы ў беларускім дзяржаўным тэатры, дзе разам з Еўстігнеем Міровічам прымаў актыўны ўдзел у стварэнні першага беларускага тэатра. З імем Марыкса звязана заснаванне ў Беларусі прафесійнай школы сцэнічнага афармлення. Он пришел в театр в 20-е годы и начал работать в театре Янки Купалы. Но пришел он уже как художник, который состоялся, потому что его основная была задача донести мастерство свое, показать какие-то новые идеи в театре, потому что основная школа его, которую он в себя впитал, это была Львовская школа, это была Варшавская школа, это была Пражская школа. На выставе прадстаўлены шматлікія працы тэатральнага дзеяча, арыгіналы 20-х гадоў, якія паказваюць сцэнаграфію вядомых спектакляў Машэка, Кастусь Каліноўскі, а таксама унікальныя эскізы касцюмаў. Мастак тэатра вывучаў касцюм і перадаваў яркія вобразы на сцэну. Оскар Петрович Марикс и жил здесь рядом, на Герцена 2. К нему приходили интересные гости. Это и Янка Купала, и Владимирский, и Асгур. И они любили не только говорить о искусстве, но и любили выпить чашечку крепкого кофе, сыграть в шахматы. Кстати, эти шахматы у нас представлены на выставке. Это оригинальные шахматы, которые сделал сам Аскар Петрович Марикс. Аскар Марыкс афармляў спектаклі не толькі купалаўскага і коласаўскага тэатраў, але і беларускага тэатра юнага гледача, горкаўскага і вялікага тэатра Беларусі. Пазнаёміцца з выставай, прысвечанай 130-годдзю з дня нараджэння майстра, можна да 5 студзеня.